Лятучий університет представляє уводзіну ў філасофію Уладзіміра Мацкевіча. Тут вам не раскажуць пра тое, як мыслілі вялікія філосафы. Не будуць даводзіць пра тое, у чым насамрэч фіз прыроды чалавека ці як пабудавана грамадства. Гэта серыя размоваў пра мысленне, якое разгортваецца тут і цяпер, і ідзе складаным шляхам пытанняў і адказаў. Нарэшце, у нашых размовах мы дайшлі да кропкі, калі можна разважаць пра сучаснае мысленне, пра тое, як сёння працуе інстытут філасофіі і пра тое, якія пытанні сёння разгортваюцца ў гэтым інстытуце, як увогуле ўсё гэта арганізавана. Ну так, мысленне гэта вельмі павольны і працяглы працэс, таму калі мы кажам пра сучаснае мысленне, заўсёды паўстае пытанне, а сучаснасць гэта калі? З якога дня, з якой падзеі пачынаецца сучаснасць. І вось калісьці шмат шуму нарабіў артыкул Фрэнсіса Фукуямы пра канец гісторыі. І ў гэтым артыкуле Фрэнсіс Фукуяма пачынаў адлік сучаснасці згодна з Гегелем з бітвы пад Енаю, коаліцыі еўрапейскіх імперіяў супраць напалеонаўскіх войскаў. Таму выбар кропкі, ад якой пачынаць адлік сучаснасці, гэта таксама філасофскае пытанне. І вось я, разважаючы пра інстытут філасофіі і пра сучаснае мысленне, мог бы пачынаць адлік сучаснасці з Галілея, мог бы пачынаць з Канта, з Гегеля, ну ці з Маркса. То бок, вы зараз кажаце, што в залежнасці ад таго, з чаго пачынаць, вы па-рознаму убачыце гэтый сучасны інстытут філасофіі. Так, гэта будзе выглядаць вельмі па-рознаму, і там будуць істотныя адрозненні падыходу і погляду на сучаснасць, в залежнасці ад таго, якую гістарычную сітуацыю мы пазначаем гэтай катэгорыі сучаснасць. Але мы разважаць будзем пра сённяшні дзень, а глядзець на яго па-рознаму. Так, это толькі падаецца, што людзі апынуліся ў адным месцы ў адзін час, і ў іх аднолькавая сітуацыя. Гэта зусім не факт, бо ментальны час і ментальная прастора, то бок прастора і час мыслення, можна яго называць хранатопам, заўсёды розны. І вось я б сёння пачаў з Канта. Тым больш, што папярэднічала б майму разважанню вельмі істотнае і глыбокае разважанне Мішэля Фуко у яго артыкуле пра кантаўскі, зноў жа артыкул, ці хутчэй палеміку Канта з Мендельсонам пра тое, што такое асветніцтва. І вось у гэтым сваім артыкуле Мішэль Фуко, разважаючы пра сучаснасць, спасылаецца на прэцэдэнт Шарля Бадлера і паэзіі Бадлера і ладу жыцця Бадлера. Шарль Бадлер называў лад жыцця сваіх сяброў, свайго кола дэндізмам, і вось гэты дэндізм і маркіруе тое, што вось Фуко прапануе лічыць сучасным. То бок адрозненне ад усяго астатняга і папярэдняга. Тое, што робіць сённяшні час і сённяшнюю прастору, дзе існуе чалавек з мысленнем, не падобным на ўсе папярэднія фармацыі, на ўсю папярэднюю гісторыю і так далей. Гэта ўсведамляецца людзьмі і становіцца аб'ектам іх мыслення, разважання, праблематызацыі і так далей. Дык вось, я сёння пачну з Канта і менавіта з яго трыады пытанняў, які ён паставіў перад філасофіяй асветніцтва і перад усёй, як мне падаецца, наступнай філасофіяй. Гэта пытанне пра веду, што я магу ведаць. Першае пытанне, другое, што я мушу рабіць, ці павінен рабіць. І трэцяе, гэта на што я магу спадзявацца пры гэтым. Дык вось, тут вельмі істотным з'яўляецца адрозненне глагола, які выкарыстоўваецца ў другім пытанні Канта. «Was soll ich tun?» Гучыць гэта па-нямецку, і вось гэта слова «sollen», яно так ці інакш указвае на пэўную форму абавязку, прымусу, павіннасці і так далей. Вельмі цяжка падабраць адпаведнік у беларускай мове. Я мушу рабіць, ці я абавязаны рабіць, павінен
рабіць, бо веда, яна з'яўляецца выклікам пэўным, яна абавязвае да чагосьці. А веда, она кладзецца ці існуе ў ідэальным плане. Таму, у залежнасці ад таго, чым напоўнены ідэальны план, то так і адказваецца на гэтае пытанне. Што я мушу рабіць? І з яго вынікае пошук адказу, на што я магу спадзявацца. Дык вось, і трохі раней, і падчасы Канта, і зараз існуюць тры, у чымсьці падобных інстытут. Наша зацікаўленасць тычыцца інстытута філасофіі, але ж побач з інстытутам філасофіі існуе інстытут тэалогіі, як частка інстытута рэлігіі, і інстытут навукі. Дык вось, як бы не хацелі аматары спрашчаць і распавядаць пра тое, што вось рэлігія гэта ўжо нейкая архаіка, яна састарэла, тэалогія неактуальная, памылковая і так далей, інстытут тэалогіі унутры інстытута, велізарнага інстытута рэлігіі існуе. І не гледзячы на тое, што інстытут навукі стаў вельмі буйным, і ў 19 стагоддзі спрабавалі нават адмовіцца ад філасофіі як такой, замяніўшы яе цалкам навукаю, у ідэалогіі пазітывізму, скажем так, ці сцыентызму. Тым не менш, інстытут філасофіі таксама працягвае сваё існаванне. І вось гэтыя тры інстытуты. Інстытут філасофіі, які паўстаў у старажытнай Грэцыі, інстытут тэалогіі, які паўстаў, развіўся і набыў сваю моц у сярэднявеччы, і інстытут навукі, які паўстаў, фарміраваўся і стаў дамінуючым у новы час. Гэтыя тры інстытуты па-рознаму адказваюць на тры гэтых кантаўскіх пытання. Што я магу ведаць? На гэтае пытанне адказвае і філасофія, і тэалогія, і навука. Таксама і пра тое, што я мушу рабіць. Ёсць свае адказы ў філасофіі, у тэалогіі і ў навуцы. І вось разбіраць гэтыя рэчы падрабязна, напэўна, мы не будзем. Я закрану толькі некалькі аспектаў, якія адрозніваюць паміж сабой гэтыя тры інстытуты, і з якіх вынікае розніца гэтых адказаў. Але гэта дасць нам магчымасць перайсці да сучаснасці, бо сучасная філасофія, яна не з'яўляецца цалкам нашчадкам толькі вось гэтай старажытна-грэцкай, там, пазнейшай філасофіі і так далей. Яна прымае ў свой план праблемы і змест самых розных галіноў дзейнасці і не можа іначай. Прынамсі, тут таксама і навука, і тэалогія, яны робяць тое самае. Таму тое, што з'яўляецца на працоўным стале, на верстаку філосафа, спараджаецца не толькі самім філосафам і не толькі філасофіяй, але пранікае туды і з'яўляецца ў працоўнай прасторе філосафа з вонкавага свету. Дык вось, давайте паглядзім на тое адрозненне, якое існавала паміж навукаю і рэлігіяй ці тэалогіяй у той час, калі навука змагалася з рэлігіяй. Як тэалогія адказвала на пытанне, што я магу ведаць. Тэалогія казала, што ведаць трэба Бога, яго волю, і з гэтага вынікае адказ на тое, што я мушу рабіць. Выконваць чыюсьці волю. У гэтым сэнсе Бог быў для мысляроў, тэолагаў, тым іншым, такім гегелеўскім іншым, тым суб'ектам, з якім яны вялі спрэчку, камунікацыю на пытанні, патрабаванні, пазіцыі якога яны адказвалі. Пры гэтым яны прыйшлі да высновы, што пра звышнатуральную з'яву, якой з'яўляецца Бог, яны амаль нічога пазітыўнага ведаць не могуць. Колькі б не прыпісвалі Богу гэтаму іншаму суб'екту нейкай якасці, у кожнай з гэтых якасцяў ёсць чалавечая хіба, недасканаласць. Таму тэолагі прыдумалі сабе вось гэтую апафатычную тэалогію, то бок адмаўленне нейкіх якасцяў Бога, і гэта падавалася ім больш ісціным, чым прыпісанне Богу пэўных якасцяў. Значыць, яны казалі, мы не ведаем Бога, не ведаем, які ён. Мы можам ведаць яго волю. І можам, ці павінны, мусім гэтую волю выконваць. І калі мы гэта робім,
то мы можам спадзявацца, ну а далей уже разважанне пра тое, на што можна спадзявацца. Навука кажа, першае, што мы не ведаем таксама, як і тэолагі, якімі якасцямі валодае Бог. Але мы ўвогуле не ведаем, ці ён існуе як такі. Нават калі ён існуе, то, напэўна, не ўмешваецца ў кожны учынак, у кожную з'яву там, і так далей, і так далей. Нават калі ён з'яўляецца стваральнікам гэтага свету, далей свет існуе па сваіх натуральных законах. І гэтыя законы – гэта не воля нейкага суб'екта. Яны аб'ектыўныя, не залежаць ад волі, жаданняў і нават ад ведання гэтых законаў. Яны дзейнічаюць. І вось праз гэтую аб'ектыўнасць і незалежнасць ад волі якога-небудзь суб'екта законаў прыроды і паўстае сама катэгорыя прыроды, якая з'яўляецца ў ідэальным плане ў інстытуце навукі. Прырода – гэта тое, што існуе па сваіх законах, і гэтыя законы не могуць быць адмененыя, спыненыя, і гэтыя законы дэтэрмінісцкія, каўзальныя. То бок з прычыны пэўнай заўсёды вынікае пэўнае наступства. І таму трэба даследаваць і самі наступствы, нейкія з'явы, там, падзеі і так далей, і іх прычыны. Прычыны могуць быць неяўнымі, невядомымі. І задача звязаць паміж сабой прычыну і наступства, і калі нам это ўдаецца, то мы адкрываем закон функцыянавання вось гэтай з'явы, гэтага аб'екту, які ёсць прырода. А на што мы можам спадзявацца ў гэтым сэнсе? Зараз я яшчэ скажу, як тэалогія трактавала гэта. У тэалогіі таксама быў свой дэтэрмінізм, то бок абгрунтаванне таго, як адкуль бяруцца з'явы і падзеі. І ў тэалогіі гэты дэтэрмінізм быў тэлеалагічны, то бок у кожнай падзеі і з'явы можа быць мэта. Бо калі існуюць суб'екты, скажем, Бог там, і чалавек, то суб'екты маюць волю, маюць мэты і могуць рабіць пэўныя ацэнкі. Таму тое, што здараецца таму, што хтосьці меў гэта на мэце. Навука адмаўляе тэлеалагічны дэтэрмінізм, цалкам замяняючы яго на каўзальны. Тэалогія не адмаўляе каўзальнага дэтэрмінізму, але галоўным з'яўляецца гэты тэлеалагічны дэтэрмінізм. У Бога ёсць мэта, ёсць воля, і мы можам, напружваючыся, працуючы, спазнаць гэтую волю і спазнаць гэтыя мэты. Больш таго, паколькі прырода і свет створаны гэтым Богам, дэміургам, творцам, то і ў стварэння ёсць мэта ці прызначэнне. Мы для чагосьці існуем. І калі мы для чагосьці існуем, адпаведна тэалагічнаму погляду на гэты свет, гэта значыць, што мы мусім рабіць тое, што ад нас патрабуецца, і калі мы гэта робім, мы можам спадзявацца на ўзнагароду, на жыццё пасля смерці, на рай там, і так далей, і так далей. Нічога гэтага навука не прызнае. І яна кажа, што калі мы і можам на штосьці спадзявацца, то, адкрыўшы законы функцыянавання прыроды, мы можам спадзявацца на тое, што мы можам імі авалодаць. І калі сучасная навука паўставала ў часы Бэкана, Галілея, Дэкарта як дзейнасць пазнання, то ўжо на апошнія гады жыцця Канта навука станавілася вытворчай сілаю. Індустрыі. Ужо тое, што даведаліся навукоўцы, даведалася навука, можна было выкарыстоўваць у тэхналогіях, у індустрыі. То бок чалавецтва пачало валодаць прыродай. І вось гэта авалодванне прыродаю, яе сіламі, яе магчымасцямі. І ёсць тое, на што можа спадзявацца чалавек з інстытута навукі і з таго, як пабудаваны гэты ідэальны план у навуцы. А інстытут філасофіі? І тут пустае пытанне. Калі навука на першыя стагоддзі свайго існавання і развіцця змагалася з тэалогіяй, з рэлігіяй, з тэлеалагічным
падыходам да пабудовы свету, яна трохі забывалася пра філасофію. Ну а філасофія як можа адказваць на гэтыя пытанні? То я магу ведаць нічога. Што мне трэба рабіць? Даведвацца, ставіць пытанні. На што я магу спадзявацца? В прынцыпе, таксама нічога. Не зусім так. Але сапраўды, вяртаючыся да таго, што мы казалі ў першых нашых размовах пра радыкальнае сумненне і пра тое, што філосафа заўсёды цікавіць невядомае, што ён знаходзіцца на варце гэтай мяжы паміж вядомым і невядомым. Дык што я магу ведаць, калі гэтае пытанне паўстае ў філосафа? І на гэтае пытанне калісьці даў вельмі трапны адказ Мікалай Кузанскі з яго вось гэтым вучоным неведаннем. Я магу ведаць пра тое, як утвараюцца аблокі, як зямля верціцца вакол сонца, як целы падаюць на землю. Я шмат што магу ведаць. Але па вялікаму рахунку для філосафа гэтае пытанне тычыцца таго, што я не ведаю. Я магу ведаць тое, чаго я не ведаю. Філосаф заняты пошукам таго, чаго ён яшчэ не ведае. Увогуле невядомае тое, пра што яшчэ ніхто нават не даведаўся, што ён гэтага не ведае. Вось гэта радыкальнае сумненне і радыкальная пастаноўка пытання пра тое, што я магу ведаць. Яна ўласціва менавіта філасофіі. Яе няма ні ў навуцы, ні ў тэалогіі. Пры ўсім пры тым, што абмежаванне веды абмяркоўваюць і навукоўцы, і тэолагі, ну і філосафы, прынамсі, таксама. Больш таго, філосафы, асабліва, калі ўжо тычыцца сучаснасці, сутыкнуліся з наступным, што навукоўцы маюць рацыю, замяніўшы телеалагічны дэтэрмінізм тэалогіі на каўзальны дэтэрмінізм. То бок адмовіўшыся ад таго, што у прыродных з'яваў ёсць мэта. І ўсё адбываецца ў прыродзе толькі з нагоды той ці іншай прычыны, пра якую мы павінны даведацца. А у чалавечым свеце. І вось тут цікавую ролю адыгрывае Гегель са сваім аб'ектыўным ідэалізмам і дыялектыкай. Гегель усвядоміў з вывучэння схаластыкі, тэалогіі і так далей гэтае стаўленне да мыслення як да сутыкнення супярэчнасцяў. Але за кожнай супярэчнасцю стаіць пэўная думка, пэўная ідэя. Адкуль гэта ідэя бярэцца? Для тэалогіі яно зразумела. Там ёсць Бог, у Бога ёсць суб'ектнасць, у Бога ёсць мэты, у Бога ёсць воля і ёсць чалавек. У чалавека таксама. Ну, там ёсць сумненне, ці ёсць яго свабода волі, але ж тым не менш. Пэўная воля ў яго ёсць, яго ёсць таксама мэты і так далей. І таму супярэчнасці паўстаюць паміж двума суб'ектнасцямі. Двума суб'ектнасцямі Бога і чалавека. Ну, ці нават чалавецтва цалкам. Гегель, усвядоміўшы вось гэтую супярэчлівасць дыялектычную, вымушаны быў нейкім чынам пазначыць прыналежнасць гэтых супярэчнасцяў да чагосьці. Ён ужо не мог, ці быў незадаволены пасля некалькі гадоў існавання навукі пазначыць сябе і іншага, а менавіта Гегель уводзіць у філасофію, у філасофскі абарот гэтую катэгорыю іншага. Ён не мог супрацьпаставіць сябе, Гегеля, Богу, ці Бога сабе і чалавецтву. Бо несуразмерныя гэта велічыні, несуразмерныя аб'екты, і таму Гегель прыпісваў адзінства і барацьбу тых супярэчнасцяў самому Богу, вось гэтай абсалютнай ідэі. Яны там, у ёй. А калі мы берем і набыццё вось гэтай абсалютнай ідэі, Бога як абсалютнай ідэі, то гэтыя супрацьлегласці існуюць у сваём адзінстве паміж людзьмі. Людзі з'яўляюцца носьбітамі гэтых рэчаў. Але паколькі людзі глядзяць на ўсё з супярэчлівых падыходаў і поглядаў, то ім немагчыма адмовіць у мэтах і волі. А раз у іх ёсць мэты, то трэба аднавіць і вярнуцца да тэлеалогіі, да тэлеалагічнага дэтэрмінізму, разглядаць мэты,
І праз Гегеля такім чынам з'яўляецца неабходнасць разглядаць свет цалкам не як прыроду і не як творцу і яго тварэнне, а разглядаць яго свет як дзейнасць розных актыўных суб'ектаў са сваімі мэтамі, са сваёю волею, са сваімі жаданнямі і так далей, і так далей. Гегель яшчэ не сфармуляваў погляд дзейнасны. То бок ён падышоў да гэтага ў сваёй дыялектыцы, але трохі містыфіцыраваў свет, высунуўшы вось гэтую абсалютную ідэю, ці сфармуляваўшы філасофскі падыход абсалютнага ідэалізму. Наступныя філосафы пасля Гегеля ўжо демістыфіцыравалі светапогляд і адмовіліся ад гэтай абсалютнай ідэі, цалкам трансцэндэнтальнай нейкай сутнасці, і пачалі разглядаць менавіта дзейнасць. І для дзейнасці не падыходзіла анталогія натуральных навук. Як яна была сфармулявана Бэканам, Галілеем, Дэкартам і іншымі, трэба было улічваць мэты, інтэнцыі і так далей. І калі пра прыроду казалі, што яна можа быць як заўгодна складанай, і тым не менш яна не мае наўмыснага жадання падмануць даследчыка, то пра людзей, пра чалавечую дзейнасць такога сказаць немагчыма. І прыйшоў час у 19 стагоддзі паўстання, фарміравання іншых навук, ненатуральных навук. Закладалі падмурак гуманітарыстыкі і навукаў пра чалавека, пра чалавечую дзейнасць шмат дзеячоў 19 стагоддзя, але Вільгельм Гельтэй, ужо як адзін з неокантыанцаў, знаёмы таксама з Гегелем, ён назваў гэта Geistwissenschaft, то бок навукі аб духе, як абсалютная ідэя, ці абсалютны дух, ці абсалютны Бог. У Гегеля мае волю і ўтрымоўвае ў сабе гэта адзінства і барацьбу супярэчнасцяў, так і гельтэеўскія навукі аб духу, Geistwissenschaft, мусілі займацца вось гэтымі супярэчнасцямі і волею, наўмыснасцю, накіраванасцю воляў людзей. І трохі змягчаючы, Гельтэй назваў гэтыя ж навукі яшчэ адным словам Kulturwissenschaft, то бок навукі аб культуры. І сама культура і ўтрымоўвае ў сабе гэтыя супярэчнасці, барацьбе іх паміж сабой і ў адзінстве. І вось калі закладаўся падмурак навукаў пра чалавека, пра чалавечыя супольнасці, пра культуру, тут зноў стала запатрабавана філасофія. Навошта? З аднаго боку, менавіта на філасофію, на інстытут філасофіі прыпала задача метадалагічнага забеспячэння стварэння новых навукаў. І пачалася павольная, але неспынная метадалагізацыя філасофіі. Філасофія перастала разважаць пра пабудову свету, пакінуўшы гэтыя разважанні даследчыкам прыроды з аднаго боку, і спекулятыўным філосафам, якія досыць блізкія да тэалагічнага погляду, да схаластычнай філасофіі і так далей. Пачала выходзіць з моды метафізіка. Метафізіку пачалі адмаўляць не толькі пасля таго, як Гегель сфармуляваў прынцыпы сваёй філасофіі і дыялектыку, бо Гегель вельмі па-свойму трактаваў саму катэгорыю метафізікі. Метафізіка проста патрапіла у шэраг веды, якая не з'яўлялася пазітыўнай ведай. Зноў жа, з часоў Канта, з яго крытыкі чыстага розуму, было зразумела, што метафізічныя пытанні можна абгрунтаваць і лагічна, і нават часам эмпірычна, прыходзячы да цалкам супрацьлеглых высноваў. Вось як разважаў Кант пра канечнасць і бясконцасць сусвету. Можна даказаць і тое, што свет мае канец і ў часе, і ў прасторы, а можна даказаць супрацьлеглае выказванне пра тое, што ён бясконцы і ў часе, і ў прасторы. Таксама і пытанне пра існаванне Бога і так далей. Таму вось такога кшталту метафізічныя пытанні проста былі прызнаныя невырашальнымі. Невырашальнымі, а значыць, да іх згубілі цікавасць. А вось супярэчнасці паміж людзьмі
Это зусім іншая справа. І пачалася метадолагізацыя сацыялогіі, палітыкі, эканомікі і так далей. І з'явіліся так званыя мэтры падазрэнняў, першым з якіх быў Карл Маркс, які прыпісаў паводзінам людзей нейкую ірацыянальную прычыну, назваўшы яе класавым інтарэсам і падзяліўшы всю чалавечую супольнасць на антаганістычныя класы. Скажем, у буржуазіі адны інтарэсы, у пралетарыята другія. У буржуазіі свае інтарэсы, у феадалаў там другія. Далей. І гэтыя інтарэсы не проста не супадаюць, а яшчэ і з'яўляюцца антаганістамі. То бок іх немагчыма аб'яднаць, і адносна іх немагчыма прымяніць формулу таго ж Гегеля, які казаў, што вось супярэчнасці, фармуляваныя як тэзіс і антытэзіс, могуць быць знятыя праз сінтэзіс, выхад на нейкі іншы ўзровень і зняццё барацьбы супярэчнасцю праз іх адзінства. А для Маркса антаганістычныя супрацьлегласці яны немагчымыя праз зняццё. Хоць ён кажа, што гістарычныя эпохі здымаюць папярэднія антаганістычныя супярэчнасці, але замяняюць іх на іншыя. І калі ён прыдумвае пэўную эканамічную фармацыю, дзе не існуе гэтых антаганістычных супярэчнасцяў, то гэта становіцца такой сацыялагічнай фантастыкай. Не утопіяй ўжо, а хутчэй вось менавіта тым, пра што, вяртаючыся да Канта, мы, напэўна, не можам ведаць, але мусім гэта рабіць. І Маркс вось з гэтай філасофскай прасторы, з разважання і мыслення пераходзіць да практычнага дзеяння. Ён пачынае адказваць на пытанне, даведаўшыся, ці там адказаўшы сабе і іншым на пытанне, што я магу ведаць, ён пераходзіць да адказу на пытанне, а што я мушу рабіць. Сам камунізм, як фармацыя, у якой не існуе антаганістычных супярэчнасцяў, магчыма не аб'ектыўна, а толькі праз рэалізацыю волі і мэтаў людзей. Гэта можа быць толькі зроблена. А значыць, увесь свет натуральны, увесь свет, які жыве па натуральных законах, па прычынах, ці дзе высновы робяцца з пэўных прычынаў, адмяняецца дзеля телеалогіі. Фактычна Маркс аб'ядноўвае у сваёй палітычнай дзейнасці, у сваёй ідэалогіі карціну света прыродную, навуковую, з тэалагічнай карцінай свету. Праўда, без Бога. Я хочу удакладніць, то бок, адказваючы на гэтыя тры пытанні кантаўскія, датычна філасофіі. На першае пытанне, што я магу ведаць? Я магу ведаць пэўную зону няведання. Вы казалі, што я павінен рабіць? Высвятляць волю? Што я мушу рабіць? Калі засяродзіцца на марксаўскім адказе, то я мушу рэалізоўваць планы. Мы зараз разважаем і параўноўваем тое, як мысленне апісваецца у тэалогіі, навуцы і філасофіі. І адказ на пытанне, што я мушу рабіць, гэта рэалізоўваць планы. Гэта, ў прынцыпе, характарыстыка сучаснай філасофіі. Блізкай да сучаснай філасофіі, так. Чаму мы набліжаемся? Мы ўжо адказваем. Нашы адказы не будуць поўнымі, бо гэта фармальныя адказы ў рамках таго ці іншага філасофскага, навуковага або тэалагічнага падыходу. А ў сучаснай філасофіі ёсць свае супярэчнасці ўнутры філасофіі. Іх не можа не быць. Таму і паступова мы павінны адказваць на гэтае пытанне не формулай нейкай, а праз разуменне і вытлумачэнне таго, што мы разумеем. Дык вось, спрабуючы зразумець, давайте яшчэ раз вернемся да таго, пра што мы ўжо пагаварылі. Итак, як адказвае на пытанне, што я магу ведаць, філасофія ў яе папярэднім, несучасным выглядзе. Яна адказвае вельмі проста. Я магу ведаць тое, што ёсць. А ў чым адрозненне сучаснай філасофіі пасля таго, што я распавёў пра Маркса? Сучасная філасофія намагаецца даведацца
пра тое, што будзе. Не пра тое, што ёсць, а пра тое, што будзе. Таму, адказваючы на пытанне, а што я мушу рабіць, гэтая філасофія кажа, я мушу рабіць планы. Планы, праграмы, стратэгіі. Рабіць планы, праграмы і стратэгіі, бо рэалізацыя гэтых планаў, праграмаў і стратэгіяў, яна прыпадае ўжо на практычную дзейнасць. На практычную і Кант в гэтым сэнсе таксама заклаў падмурак у сваёй крытыцы практычнага розуму для пабудовы практычных галіноў чалавечай дзейнасці. Старая філасофія з усіх часоў імкнулася знайсці адказы на пытанне, як яно ёсць. Усё. І гэта была метафізіка. Дыялектыка гегелеўская і катэгорія развіцця, якую прыцягнула навука 19 стагоддзя. Кажа, мы не можам адказваць на пытанне. Паісціне адказваць на пытанне, як яно ўсё ёсць. Бо яно ўсё заўсёды цячэ і мяняецца. Гэта ведаў, здавалася, яшчэ Геракліт. Але ж вот так востра гэта перад філасофіяй сталася пытанне як праблема толькі ў 19 стагоддзі. І тады філасофія адказвае на гэтае пытанне менавіта такім чынам. Што я магу ведаць? Я магу ведаць пра тое, што будзе. Але я не магу адказваць на гэтае пытанне так, як адказвае тэалогія. Бо тэалогія спасылаецца на нейкую волю Бога. Як Бог зробіць, так яно і будзе. І як навука не можа адказваць, бо навука прагназуе, выкарыстоўваючы нейкія там тэндэнцыі. Яна можа адказваць пра тое, як паміж сабой звязана прычына і наступства гэтай прычыны. Яна можа фармуляваць вельмі тонка, вельмі глыбока, фармуляваць законы функцыянавання тых ці іншых прыродных з'яваў. А пра тое, што будзе, яна можа адказваць толькі ў адным выглядзе. Калі ты сунеш пальцы ў розетку, то тебе даўбане электрычным токам. То бок філасофія мусіць адказваць на пытанне, што будзе, але гэта не пытанне прагназавання. Гэта нейкага кшталту іншае пытанне. Так, я магу адказаць на некаторыя пытанні са свайго індывідуальнага пункту гледжання. У нас жа водзіны ў філасофіі Владзіміра Мацкевіча. Ну, конечно. Я кажу, ніякіх прагнозаў філасофія рабіць не можа. Але мы зараз на гэтым этапе размовы гаворым пра сучасную філасофію. Мой адказ, індывідуальны як філосафа, на гэтае пытанне экзатычны. Ён вельмі рэдкі. Усе сучасныя філосафы вельмі па-рознаму глядзяць на гэта. Я кажу, што не трэба прымушаць мяне да катэгарычных адказаў на некаторыя пытанні, дзе у рамках той часткі размовы, якую мы вядзем, я не магу дазволіць сабе такіх катэгарычных адказаў. Мы разглядаем сучасную філасофію. Дык вось, сучасная філасофія адказвае на пытанне, што я магу ведаць. Такім чынам, я магу ведаць пра тое, што будзе. Гэта не прагноз, здавалася. Але, пераходзячы да другога пытання Канта, а што я мушу рабіць? Некаторыя, і нават не проста некаторыя, а шмат хто з філосафаў адказваюць, я павінен рабіць прагнозы. І футуралогія, якая таксама паўстала з філасофскіх разважанняў, на гэта і арыентавана. Яна робіць прагнозы. З майго пункту гледжання, гэта глупства. Філасофія распрацоўвае планы. І гэтыя планы заўсёды, як і навуковая веда, дарэчы, і папярэднія філасофскія разважанні, гэта ідэальны план. Філасофія будуе не проста планы, не ведаю, пабудовы там грамадства, планы на пяцігодку, там нейкія такі. Яна будуе ідэальны план, якім карыстаюцца потым усе практыкі. Вось гэта задача філасофіі. І тады, на што можа спадзявацца сучасная філасофія? Што гэты план будзе выкарыстаны. Было б добра. Але я пакуль схільны лічыць, што філасофія сучасная можа спадзявацца толькі на тое, што за ёю пакінуць гэтую функцыю распрацоўкі планаў, сувязі гэтых планаў з практыкай. Вось я думаю, што ўсё ж спадзявацца яна можа на сувязь з практыкай. А тое, што за ёй пакінуць, гэта нейкія такія сацыяльныя ўжо пажаданні. Інстытут філасофіі існуе, як і ўсялякія іншыя інстытуты, толькі да таго часу і толькі ў тых умовах, пакуль гэты інстытут
прызнаецца іншымі інстытутамі. Пакуль ён упісваецца ў структуру культуры, грамадства, дзяржавы, соцыум і так далее. І гэтае прызнанне заўсёды прыходзіцца даказваць. Заўсёды прыходзіцца за гэта змагацца. І калі нехта думае, што філасофія ўжо паўстала яшчэ ў старажытнай Грэцыі, яна можа існаваць далей, глыбока памыляецца. І калі мы паглядзім на гісторыю філасофіі зноў, то сучасная філасофія у кожным пакаленні сустракаецца з выказваннямі, што філасофія памерла, што яна ўжо больш нікому не патрэбна, што яе няма, што яна засталася там, у старажытных грекаў, ну, хай сабе там у Гегеля. Таму даказваць права на існаванне філасофіі і даказваць яе практычную неабходнасць ніхто, акрамя філосафаў саміх, не можа. І гэта ў пэўным сэнсе абавязак саміх філосафаў рабіць гэтую сацыяльную справу. Такім чынам, калі мы глядзім на інстытут філасофіі і спрабуем вызначыць рысы сучаснага інстытута філасофіі, падыходзячы да гэтага з кантаўскіх пытанняў, то мы можам сказаць, што сучасны інстытут філасофіі – гэта такі інстытут філасофіі, які выбудоўвае ідэальны план для будучыні. Так.